Ці пагаджаецеся вы з меркаваннем шаноўнага Алеся Бяляцкага, нашага лаўрэата Нобелеўскага, што цяпер Беларусь перажывае самыя трагічныя часы ад смерці Сталіна? Можа, вам от з вышыні навуковага такога аналітыка, як гэта бачыцца? Ну, ведаеце, гэта слушная думка. Мы все ж таки якраз таки пра гэта і казалі некаторы час назад, што гэта найгоршы час у гісторыі Беларусі, наперадзе найгоршыя выпрабаванні і пытанне суверэнітэта і будучыні, яна якраз таки зараз і вырашаецца, таму ад часоў Сталіна ці не гэта другасна, але той факт, што гэта найцяжэйшы час, то цалкам згодны. Ну, сёння хацеў бы з вамі перадусім, канешне, пра гэтую вялікую угоду. Што гэта за гульня Злучаных Штатаў адносна нашай краіны? І куды яна, Беларусь, можа давесці, спадар Рыгор? Ну, вы ведаеце, я не думаю, што яна кудысьці можа нейкі рэзультат вынік мець. Всё ж таки, калі мы глядзім на гэта з пункту гледжання амерыканцаў, то гэта, як кажуць, невялікі кошт, але патэнцыйна вялікая выгада. Да? То бок, невялікі кошт, я маю на ўвазе, што амерыканцы нічога не губляюць, калі пачынаюць вось гэты так званы дыялог, а маюць наадварот нават вось гэтую гуманітарную, гуманістычную перамогу. Але ж ніяк гэта сітуацыю ў Беларусі не мяняе. Вось той, што яны разлічваюць, я думаю, яны проста спантанна пыталіся, пробавалі паглядзець, куды гэта можа давесці. І я думаю, што яны разумеюць, што нікуды гэта не прывядзе. Але ж калі працэс ідзе, то пакуль спыняць яго не будуць. Але ж запрашаюць Александра Лукашэнкі да Дональда Трампа, спадару Рыгор. Ну, это уже, по-моему, это сур'ёзны ўзровень і сур'ёзная заангажаванасць там, што гэты працэс вялікай угоды, ён ужо так на сур'ёзным этапе рэалізацыі знаходзіцца. Это сур'ёзна, але ведаеце, гэта этап усё ж таки пабудовы, як кажуць, воздушнага замка. То бок усё большую і большую маркоўку перад Александром Григоровичем ці умкай там ставяць, але ж, ведаеце, ён не можа нічога зрабіць. Нават калі мы кажам пра сітуацыю з візітам, ну, ён не паедзе, давайте так казаць адразу. То бок ён не паедзе, бо ён баіцца, ці яму з Масквы патэлефануюць, ці проста не патэлефануюць, і ён не паедзе. А амерыканцы, яны жадаюць пераменаў. Яны ўсё ж такі, я думаю, пачыналі, разлічваючы на то, што Лукашенко хацеў гэтага працэса, і яны спадзяваліся ці то на нейкую лібералізацыю ўнутры краіны, ці больш для них важліва, каб сітуацыя з бяспекай у рэгіёне змянілася, але і не там Лукашенко не можа нічога зрабіць і пасунуцца і пайсці назад. Ну, але мы бачым, як матываваны Александр Лукашенко. Мы бачым, якое яго вялікае жаданне давесці гэтую здзелку да канца. Значыць, ён адчувае сілы, што можа это зрабіць, нягледзячы на пазіцыю Масквы. Хаця на наступны ж дзень пасля размовы з Колу адбылася тэлефонная размова Пуціна з Лукашенко. І вось тут пытанне, ці сапраўды Лукашенко ў гэтай вялікай угодзе мае нейкі манёвр, так, прастору для таго, каб здзейсніць. Ці нават пытанне спынення рэпрэсій у Беларусі ўсё роўна вырашаецца ў Маскве? Гэта Масква нічога яму не дазволіць. Я б сказаў, што гэта, опять же, вялікая здзелка, гэта вялікі міф. Бо Лукашенко не можа ні спыніць рэпрэсіі, не можа таксама адсунуцца ад Масквы. І спыніць рэпрэсіі, да ён не можа па проста ўнутранай сваёй палітычнай логікі. Ён баіцца, што яго гэтае спыненне рэпрэсій зміце. Таму ніякай лібералізацыі ўнутры краіны пры ім ніколі не будзе. Масква ніколі яму не дазволіць адысці ад яго, то бок яны яго трымаюць на вельмі кароткім павадке. Таму, разумееце, я тут не бачу аніякай магчымасці. Для Лукашенка, канешне, для яго гэта, ведаеце, як чалавек, які чакае вызначэння свайго лёсу, калі нават ужо рашэнне прынята, і ён проста спадзяецца, што можа судьба яму павернецца да яго і нешта шалёнае здарыцца, і ён, як кажуць, выцягне сам сабе з гэтай багны. Але ж, як кажуць, цуды яны не заўсёды з'яўляюцца. Ну, власна, што шалёнае мае здарыцца, каб
каб сітуацыя развівалася не в інтарэсах Масквы, да, а в інтарэсах Беларусі і беларусаў. Ну, ёсць логіка таксама ў вашых словаў пра тое, што ён не спыніць рэпрэсіі, бо баіцца, што змяце. Мне насунулася такая думка, калі вот мы даведаліся, што это 235 асобаў, которые былі вызвалены ў Беларусі, паводле праваабаронцаў, мы яшчэ мусім это праверыць, атрымалі проста неймаверныя абмежаванні, проста нелюдскія, ну, для 21 стагоддзя не могуць набываць сім-карты, на святы дзяржаўныя іх могуць змяшчаць у СІЗА і гэтак далей. То бок страх Лукашэнкі перад гэтымі звычайнымі беларусамі, которые хто там лайкам, хто каментаром, так трапіў за краты. Які цуд мае здарыцца, каб Еўропа включилась в працэс? Бо мы так разумеем, што, я ведаю, прыблізна уяўляю вашу пазіцыю, што толькі Еўропа і ў стане нейкім чынам паўздзейнічаць на сітуацыю ў Беларусі, каб гэты тренд адвярнуць нашага пагынання з боку Расіі. Што там мае здарыцца? Вы заўважылі нейкія сігналы жыцця і включэння Еўропы ў гэты працэс? Ну, па-першае, Еўропа ўжо ўдзельнічае. І мы можам казаць, што гэта не проста ідзе працэс сугуба амерыканскі, а я б на гэта глядзеў, ну, гэта такая, я трохі утрырую, але, ведаеце, плохі паліцейскі, добры паліцейскі. Вось зараз амерыканцы паказваюць, што вось вам пернік і здымаюць санкцыі, якія ні на чога не ўплываюць, асабліва калі еўрапейцы свае санкцыі пакідаюць. Еўропа разумее, што яна ў гэтай гульні з Лукашэнкай граць не можа. Яна добра бачыць сітуацыю ў рэгіёне, бачыць, куды яна ідзе, і добра разумее, што Лукашенко не гаспадар сваёй судьбы. То бок, і дарэчы, опять же, перад Лукашенко ёсць усе карты, што можна зрабіць, каб Еўропа тыя ж санкцыі зняла. Ён гэта рабіць не будзе. Таму Еўропа будзе працягваць ціск, але ж Еўропа таксама, я думаю, зараз будзе вялікі дэбат, а што, чым дапаўняць тыск? То бок, як трэба, што трэба зрабіць, каб перахіліць найгоршы сцэнар, каб у Беларусі была будучыня еўрапейская і дэмакратычная. Я думаю, зараз, на жаль, Еўропа доўгі час гэта пытанне адкідала як другаснае, але зараз, я думаю, пытанне ўсё больш і больш будзе гэта падымацца. Як менавіта не праз Лукашэнку, а праз беларускае грамадства зрабіць так, каб у Беларусі была будучыня. Ну і як, спадару Рыгор? Ну, бо палітыкі еўрапейскія, вашыя ж нататкі аналітычныя, напэўна, будуць карыстаць перад тым, як прымаць рашэнні. Разумееце, праблема Еўропы ў тым, што яны добра бачаць, што ёсць нашмат больш для них велізарныя выклікі. І Еўропа, яна вельмі павольна прымае свае рашэнні. Але вельмі важна на сённяшні дзень, гэта ўжо, я думаю, галоўнае, яны добра ведаюць, што не трэба наступаць на тыя ж граблі. Лукашенко не тая партія, з кім можна танчыць. Таму гэта ўжо добры падмурак для таго, каб выпрацоўваць больш доўгатэрміновую стратэгію. Дагэтуль гэтая стратэгія, я б так казаў, дагэтуль яна будавалася так. Мы маем ціск, а вось сувязі з беларускім грамадствам хай развіваюць дэмакратычныя апазіцыйныя сілы. Я думаю, што зараз будзе трохі, я думаю, павінны Дамсілы і Захад пераглядзець гэты падыход, бо гэта не дае той вынік, на які разлічваліся, калі гэта задумвалася ў 21 годзе. Але санкцыі чапаць, узмацняць, ну, бо рэпрэсіі не спыняюцца. Падтрымка вайны не спыняецца. Болей таго, нават Белінвестбанк, нібыта паводле ліцэнзіі амерыканцы так страціў бан на SWIFT, а менавіта паводле Белпола, гэты банк, у тым ліку і удзельнічае ў вайсковых выдатках, так, Расіі супраць Украіны, крэдытуе там снарады і мікрасхемы стварэння для войска. Як быць у гэтай сітуацыі з санкцыямі? Еўрапейцы будуць павялічваць свой ціск. Пакуль, опять же, мы павінны падкрэсліць, што зняцце амерыканскіх санкцый без еўрапейскіх не мае вялікага ўплыву на рэжым. То бок гэта, я кажу, low-cost strategy, то бок гэта еўрапейцы на зняццё санкцый не пойдуць. І галоўнае же, амерыканцы ўсё ж такі паступілі юрыдычна, то есть санкцыі знялі за падзеі 2020 года, за дэмакратычныя і так далее рэчы, не за беларускай ролі ў вайне. Еўрапейскія санкцыі па-іншаму пабудаваны. Там за, вядома,
правы чалавека і гэтак далей, але так галоўныя санкцыі за міграцыйны ціск і за вайну. І галоўна, еўрапейцы не будуць гуляць з Лукашэнкай, калі той не будуць, пакуль той спачатку не зробіць тыя крокі, якія еўрапейцы чакаюць, каб пачаць гэты так званы дыялог. Лукашенко на гэта не пойдзе, таму мы ў глухім куце. Таму і Лукашенко чакае на цуд, што Трамп, які вельмі непаслядоўны і спантанны, недзе прачнецца і ў голову прыйдзе шалёная ідэя, а чаму там з Александром Григоровичем не зрабіць вялікія справы. Ну, я думаю, гэта будзе вельмі неверагодна. Ну, то вы уже сказали, что Великая Угода – это великий миф. Але мы зацікаўлены, як і наша аўдыторыя, многія беларусы, у тым, каб яна все-таки была рэалізавана, прынамсі ў частцы вызвалення палітвязняў, якія паводле кола маюць усе выйсці на свабоду ўжо да канца гэтага года. Ці верыце вы ў такі варыянт? І ці не будзе вось той факт, што все палітвязні, напрыклад, выйдуць паказчыкам таксама таго, што Александр Лукашенко мае нейкую самастойнасць ад Масквы? Там, ці не ведаюць. Верыце вы ў такі сцэнар? А калі не, ну то як тады скончыцца эта вялікая здзелка? Ну, глядзіце, па-першае, у Лукашэнкі є самастойнасць ад Масквы. Нельга разглядаць яго сугуба як зід старшыню. У яго нейкі прастор є, у першую чаргу, але ў асноўным на унутранай, як кажуць, у рамках унутранай палітыкі. Вось пра гэта мы павінны казаць. Но, опять же, ён, да, можа выпусціць усіх, да, але усіх, хто сёння з'яўляецца за кратамі. Так. Але ж гэтаму часу ён набярэ яшчэ 1000 чалавек. То бок гэты працэс, які рэпрэсіі не спыняцца і не будуць спынены, бо гэты рэжым баіцца беларускага грамадства. Яны добра разумеюць, вось давайте гіпатэтычна пралічым сітуацыю, дзе вось Масква прайграла, ей не да часу да Беларусі, там Путін займаецца сваімі этими, так, которые войска вернулись. Хай займаецца ці ў міжнародным суде, да. І вы думаеце, што Лукашенко застанецца пры ўладзе, калі ён апынецца сам-насам з беларускім грамадствам без расійскай падтрымкі, яго зрынуць хутчэй, чым ён паспее чемодан сабраць. Ён гэтага баіцца. Тупіковая сітуацыя, спадару Рыгор, і дэмакратычныя сілы, ажо апошняе, бадай, што пытанне апошняе, ці ремарка нават, дэмакратычныя сілы не маюць моцных пакуль што інструментаў уплыву на грамадства ўнутры краіны, а вы якраз кажаце, што цяпер і падыходзіць той час, калі Еўропе і нашым вызваленым таксама лідарам трэба будзе неяк прыдумаць новую форму гэтага уплыву. Ці яна патрэбная нагу, эта новая формула ўплыву? Якім чынам вось мы цяпер грамадства можам узаемадзейнічаць і ўплываць на працэсы ўнутры Беларусі, нават калі падчас нейкіх форс-мажорных, напрыклад, так, акалічнасцяў? Я лічу, што гэта на сённяшні дзень галоўнае пытанне, якое вырашыць будучыню краіны. То бок, каб у нас быў праз 10 год шанец, ну, будзем спадзявацца раней, але вось, напрыклад, 10 год, калі вайна скончыцца, і калі ў беларусаў скончыцца пабеды Украіны перамогай і канцом рэжыма Лукашенко, каб беларусы абралі прабеларускага дэмакратычнага прэзідэнта і парламент, грамадствам трэба працаваць сёння. Бо калі яно будзе 10 год пад расійска-лукашэнкаўскай прапагандай, і калі яно не будзе разумець, што такое Еўропа, чаму у іх павінна быць такі выбар, мы апынемся самі, заб'ем самі голу свае варота. Як гэта зрабіць? Еўрапейцы мы павінны распрацаваць стратэгію, дэмсілы павінны для сабе чётка сказаць, што да, яны не могуць, і яны не змогуць, і павінны быць новыя механізмы, новыя працэсы, і павінны гэта лабіяваць у еўрапейскіх структурах, каб з гэтым пачалася праца. Без гэтага, калі мы гэта не зробім, то гэта будзе для нас вялікая паразка. І тут павінны мы прыйсці да кампрамісу і пакінуць свае персанальныя інтарэсы, палітычныя і гэтак далей, каб у беларусаў была будучыня, ці шанс на будучыню.